Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы. Як звычайна, нас можна і глядзець і слухаць праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Часам ствараецца ўражанне, што грамадскі актывізм у Беларусі і з'ява не вельмі распаўсюджаная, і вынікі дзейнасці грамадзянскай супольнасці не ўражваюць. Ці сапраўды гэта так, і наколькі актыўна моладзь задзейнічана ў грамадскіх ініцыятывах, мы сёння і пагаворым з маімі госцямі у студыі. А гэта я зараз буду падглядаць, каб правільна що пералічыць. Удзельніца праграмы Офіса еўрапейскай экспертызы і камунікацыі Дар'я Рублеўская і праектны менеджер Асацыяцыі дадатковай адукацыі і асветы, удзельніца Акадэміі студэнцкага лідарства Саша Кузьміч. Прывітанне, дзяўчаты. Я ўсё правильно сказаў, ці не? Дзесьці... Ну, я координаторка программы Академия. Координаторка, не просто удзельніца. Гэта важнае удакладненне. Дар'я, у вас... Я, напэўна, яшчэ варта адзначыць камьюніці-координатарка з адзіночання беларускіх студэнтаў і асістэнтка координатора навучальных праграм у беларускай праваабарончай школе. Вот так вот. Можна сказаць, абрэзаў фактычна усе... Так, ну, не ўсе, но часткова. Да. Дзяўчаты, давайте больш падрабязна. Ну, я не ведаю, вы столько пералічылі, дзе ў чым задзейнічаны, ці вот паспеем тады, калі падрабязна пра ўсё. Тым не менш, вот тыя ініцыятывы, у якіх вы задзейнічаны, ну, ці, можа быць, скажем так, якімі б вы найперш хацелі пахваліцца, вот пра іх давайте раскажам. З каго пачнем? Саша? Так, можна, напэўна, з мяне. Та ініцыятыва, якая наўпрост тычыцца моладзі, дзе заангажаваны, гэта Акадэмія студэнцкага лідарства. Гэта такая праграма, дзе мы бярэм людзей, у якіх няма ніякага досведу актывізму ці нейкіх дзеянняў у абарону грамадскіх інтарэсаў, і іх навучаем на прыкладзе вырашэння лакальных праблем ва універсітэтах. Угу. Актуальная тэма. Ну так, кожны год прыходзіць шмат да нас людзей, так што можна сказаць, што даволі актуальна. Праблемы ва універах не вырашаюцца пакуль што. Больш падрабязна пазней, але прэзентацыя ўжо такая інтрыгуючая. Дар'я. Ну, я, напэўна, распавяду пра ініцыятыву, якой мы разам з Сашай Кузьміч зараз знаходзімся. Гэта з адзіночання беларускіх студэнтаў. Гэта адзіны незалежны студэнцкі нацыянальны звяз у Беларусі. Адна з немногіх студэнцкіх арганізацый, якая з'яўляецца незалежнай, якая кіруецца самімі студэнтамі і студэнткамі, якая абірае позву згодна з тым, што цікавіць студэнтаў і студэнтак. Атрымліваецца, што вот нягледзячы на тое, што задзейнічаны шмат у якіх, ну, шмат не шмат, но адной не абыходзіцца ініцыятыў там ці грамадскай супольнасцю, першая важная праблема, да якой вы звяртаецеся, гэта менавіта студэнцтва. Так. Чаму? Студэнты самыя на дадзены момант такія, ну, не ведаю, неабароненыя ці тыя, якіх трэба уцягваць у нейкую дзейнасць. Ну, так склалася, што вось я і Даша, мы ў адзіночанні беларускіх студэнтаў, і гэта проста як бы нам стварае рамку, што мы ў першую чаргу працуем са студэнцтвам. Плюс, канешне, у Беларусі вельмі шмат, даволі шмат людзей паступае, і гэта значыць, што гэта адна з, напэўна, самых вялікіх груповак сярод моладзі, дзе людзі знаходзяцца як бы ў нейкім канкрэтным месцы у сваім універсітэце, даволі працяглы час, некалькі год. Вось. Так што таму студэнцтва. Ну і ввогуле мы лічым, ну, прынамсі, так, з адзіночання беларускіх студэнтаў мы бачым, што студэнцтва з'яўляецца такой найбольш актыўнай часткай, ну, як бы грамадства, і нават у нас зараз у ЗБС пашырана вось гэта мяжа, то бок у ЗБС могуць вступаць не толькі студэнты і студэнткі, але, напрыклад, школьнікі 10-11 класаў, магістранты, аспіранты і маладыя спецыялісты, але ўсё роўна сярод усіх вось гэтых працэсаў накшталт удзелу арганізацыі, вырашэння нейкіх праблемаў, адвакатавання правоў і гэтак далей, ўсё ж такі найбольш актыўныя студэнты і студэнткі.
Вось вы кажаце пра менавіта вот зараз актыўная моладзь, вот гэта пытанне мяне найбольш хвалюе, тому что наколькі ўсё ж таки моладзь актыўная, да, яны актыўна тусуюцца на Кастрычніцкай і на Забіцкай, актыўна там можа быть ходзяць на канцэрты якія-нибудь, але вот калі мы гаворым менавіта пра грамадзянскую супольнасць, наколькі актыўная моладзь сёння ў нас? Ну, а што вы разумееце вот под гэтым словам актыўнасць, да? Людзі, якія проста ставяць лайк у ВКонтакте, альбо людзі, якія проста прыходзяць на мерапрыемствы, людзі, якія данацяць на мерапрыемствах, альбо людзі, якія ствараюць гэтыя івенты, альбо займаюцца там нейкай сваёй ініцыятывай і актыўна прасоўваюць. Ёсць розныя ступені актыўнасці, і гэта таксама варта ну, як бы улічваць. Недавно было даследаванне, дзе таксама ну, даследаванне па моладзі і вялікі адсотак маладых людзей лічуць тое, што яны проста ў стужцы дзесьці прагортваюць навіны пра нейкія грамадскія аб'яднанні, моладзевыя ну, такія вот менавіта грамадскія тусовкі і тое, што яны да, падтрымліваюць, дзесьці распавядаюць сябрам, знаёмым, яны з'яўляюцца як бы актарамі, удзельнікамі моладзевай вот такой движухі актыўнай. Вы з гэтым згодны? Вот я асабіста, выбачайце, я для сябе назваў, вот ёсць, напэўна, такое, это канапныя актывісты такія. Я как бы не вельмі за такую актыўнасць. Не, ну, в сэнсе, дзякуй за это, як кажуць, але ўсё ж таки, ці такой павінна быць грамадская і грамадзянская актыўнасць? Ну, давайте разумець таксама кантэксту, якім мы як бы існуем. Калі чалавек у тым ліку, там, не ведаю, маючы сярод сваіх падпісчыкаў, падпісчыць 1000 чалавек у Твіттері, умоўна, да, і ён там бы распавядае, што глядзіце, які класны івент будзе завтра, там пра нейкі палітычны альбо грамадскі актывізм, як бы го перейдём, да, і такім чынам ён заклікае людзей, аказвае ўплыў, то чаму не? Добра, што так. Калі ён распавядае на сваім YouTube-канале пра ініцыятыву сваёй аднагрупніцы, якая хоча ўсталяваць асобныя сметніцы для збору смеццю ў сваім універе, круцяк, чаму не? Вы згодны? Так, мне як бы падаецца, што вось па маім асабістым адчуванні з беларускай моладдзю ўсё нармальна. У нас абсалютна нармальны і, напэўна, прыкладна сярэднестатыстычны па свеце ўзровень заангажаванасці моладзь у розныя працэсы. Актуальнасць канапнага актывізму з развіццём тэхналогія натолькі узвышаецца. Зараз не так важна хадзіць і, напрыклад, пікетаваць і стаяць з плакатамі пад універамі нешта патрабаваць, як праводзіць якія-небудзь даследаванні па адкрытых крыніцах, допустим. Вось. Так што я думаю, што у беларускай моладзі хорошы ўзровень грамадзянскай актыўнасці. Тое, што я бачу на як бы пакаленнях студэнцтва, што ў цэлым разуменне працэсаў і незгода з несправядлівасцю яны ўзрастаюць кожны год. Пытанне ў тым, што ў Беларусі не так шмат механізмаў, як бы гэта ўсё зрабіць дзеяннямі, таму што ну, як бы, вось паўсюль дрэнна, а што з гэтым рабіць, не заўжды зразумела. Вось. Але людзі знаходзяць шляхі, заангажоўваюцца ў арганізацыі, як бы, наколькі ім гэта камфортна. Не трэба патрабаваць ад моладзі як бы прыйсці і зрабіць рэвалюцыю ці разам памяняць сістэму адукацыі. Як бы трэба разумець, што ім больш за ўсё патрэбна там нейкая падтрымка і адукацыя, магчымасці навучацца, каб яны пасля або, я не ведаю, шляхам прамога дзеяння, або праз тое, што яны будуць працаваць на дзяржаўных пасадах ці проста ў бізнесе і падтрымліваць грамадзянскую супольнасць, яны так могуць змяняць сітуацыю ў цэлым. Я так неяк атрымалася так, што паставіў сам сябе ў такую ролю, што я выглядаю на фоне вас такім старым пнём, які там сядзіць уже і бурчыць. А вот у нашыя гады і трава была зелянейшая, і моладзь актывейшая. Дар'я, і ўсё ж таки, вот мяне закранула гэты ваш спіч пра там сацыяльныя сеткі. Я згодны. Калі вот там ютубер нейкі там, или як яны зараз называюцца там по-іншаму, мае там сотні тысяч подписчикаў, ён там заклікаў там праявіць і далучыцца да ініцыятывы, там падтрымаць там тое сёе, гэта вельмі добра, людзі адклікнуліся, але колькі такіх?
раз, два, там 5-10 і ўсё, а астатнія, якія лічаць, што вот я лайк паставіў і ўсё, моя грамадскую сваю там ролю я выканаў. Ці ўсё ж таки вот вы ж гэтым не абмяжоўваецеся, што адна, што другая. Вы не сядзіце, не ставіце лайки, вы падняліся з сутульнай канапы і пайшлі рабіць справу. А вот ці шмат такіх? Ну, па-першае, мы таксама ставім лайки. Адно другому не замінае. Паставілі лайк, ставілі і пашлі. Я разумею ваше пытанне, але давайте ўвогуле разбірацца, а чаму так адбываецца, да? Мне падаецца вельмі неправільна зараз сидзець і казаць: Боже, какие ужасныя у нас студэнты, студэнткі, маладыя людзі, якія чамусьці вот просто прыходзяць у універ і такія нічога не робяць. Чакайце, а ці культывуецца ўвогуле у нас культура вось гэтага грамадскага удзелу? Штосьці рабіць, каб штосьці вот вырашаць, мяняць. Я зараз бачу очень класную генерацыю людзей, якія прыходзяць в ЗБС, ну і ўвогуле ў актывізм, такі каб штосьці насамрэч вырашаць. Вось яны бачаць просто, што як бы окей, ёсць нейкія актары, напэўна, грамадскія арганізацыі кшталту прафсаюзаў, БРСМов, куды яны, ну як бы, ну, грамадства просто не грамадства, а дзяржава, да? Ад самага першага пачатку ўвогуле школа, універсітэт нам што кажа? Вось БРСМ, яны ходзяць да ветэранаў і все. Як бы альтэрнатываў яны не паказваюць. Калі раптам хтосьці прыйшоў са школы і кажа: вось я там схадзіў, убачыў такую арганізацыю, яны там займаюцца там жывёлкамі ці яшчэ кімсьці, і яны кажуць: так, стоп, гэта кепска. Да? Гэта абавязкова штосьці не дзяржаўнае, напэўна, гэта штосьці палітычнае, не лезь. Вось. І людзям нічога не застаецца, асабліва, напрыклад, у рэгіёнах, дзе інфармаванасць пра такія арганізацыі не такая вялікая і дзе ўвогуле наяўнасць такіх арганізацый не такая вялікая, як у Менску, напрыклад, ім не застаецца нічога іншага, апроч прафсаюзаў, БРСМов і іншых такіх прадзяржаўных арганізацый. Але прымаючы удзел у такіх арганізацыях, яны не адчуваюць за сабой ні адказнасці, ні насамрэч удзелу, ні насамрэч нейкага, ну, зацікаўленасці ў гэтым, бо просто дарослыя дзядзі, цёці вырашаюць, што ім варта рабіць, для чаго ім варта рабіць. Таму, прабачце, у нас вось гэтая такая сістэмная памылка, эрор. Вось і ўсё. Вот так вот, правильно сказал герой фильма, не мы такие, жыццё такое, да? Тым не менш, скажите, вот як я казаў уже про тое, что часам ствараецца ўражанне, что ну вот не вельмі у нас актыўнае нейкае там жыццё, вот это актывізм, гэта ўражанне, калі насамрэч захацець, залезці, паглядзець, то вельмі шмат усяго. Можна, пачынаючы ад аховы жывёлаў, там прыроды, там навядзення парадку дзе-нибудь на беразе возера, там ці яшчэ што-нибудь, знайсці да палітычнай актыўнасці, там розныя моладзевыя, прычым арганізацыі. Але чаму? Чым прычына, што так мала пра іх ведаюць? Ну, моладзевы ж актывізм, ён звычайна такі аматарскі. Гэта значыць, што людзі не выбудоўваюць, напрыклад, інфармацыйную палітыку, пісаць СМІ пра кожны выпадак, што ў нас там ва ўніверсітэце змагаюцца за ўсталёўку гэтых зборнікаў смецця асобных, таксама гэта нікому не цікава. І так атрымліваецца, што гэта нейкі як бы лакальныя штукі, якія самі паміж сабой віруюць і самі асабліва не шукаюць крыніцы, каб як бы, пра свае дзеянні гучна казаць. Ну і ў цэлым з нейкай як бы нейкай інфанагоды, можа быць, вялікай не ствараюць. Вось. І мне здаецца, што гэта як бы пытанне да лакальнага актывізму паўсюль, што калі вы займаецеся чымсьці на месцы, далёка не факт, што гэта будзе агучана, як, напрыклад, адбылося з Котаўкай, што калі б там не было там нейкай салідарнасці і вельмі вялікай увагі да гэтага кейсу і з боку СМІ, з боку грамадскіх арганізацый, то ніхто б, можа быць, і не заўважыў, што там як бы людзі спрабуюць адбіць свой сквер. Вось. І пасля гэтага такі выпадкі, як зараз з Грушу з тым скверам таксама адбываецца, што гэта, это як у Котаўцы. Вось. У моладзевых арганізацый такіх кейсаў не так шмат. Вось. Таму ў цэлым ствараецца адчуванне, што як бы ўсё ціха, але это як такое, як у балоце. Падаецца, што ціха, а на самай справе жыццё віруе. Там дзесьці пад цінай, незаўважнае.
Але що ж таки, а можна я от крыху адыйду ад нашай тэмы? Мяне просто вельмі цікавіць, асабліва з улікам таго, што я так в асноўным палітычныя эфіры вяду. Вот шмат размоў пра тое, што я там чую з аднаго, з другого боку, што вельмі у нас такая моладзь аморфная, яе там нічога не цікавіць. Вот ім сказалі ў БРСМ, яны сабраліся, пайшлі ў БРСМ. А што я там буду? Ну, схожу, запишуць мяне і все адно там нічога рабіць не буду. Там ім сказалі пайсці датэрмінова прагаласаваць. Яны прагаласавалі. Вот это правда ці не? Вот наколькі моладзь можа і адстойвае сваё права на самавыяўленне, прыняццё свайго рашэння вот у гэтым канкрэтным пытанні, вот галасаванне? Вот гэта праблема? Гэта праблема, так. І праблема гэта, як бы, ну, моладзь можа адстойваць свае правы не нашмат больш, чым усе астатнія беларусы і беларускі, напрыклад, бюджэтнікі і бюджэтніцы, якія працуюць на заводах, і ім таксама могуць сказаць, што як вы схадзіце. Чакайце, мы толькі што гаварылі пра тое, што это самая актыўная частка нашага грамадства. Адносна, але механізмы і праблемы ў моладзі дакладна такія ж, як і ва ўсіх астатніх беларусаў. Як бы, кром таго, што моладзі, можа быць, часам не хапае досведу і нейкіх ведаў, як бы, што яны ўсе вучацца, і плюс як бы ёсць же такая як бы крыза, што асабліва калі там ты скончваеш школу, паступаеш ва універсітэт, што ты ўжо нібыта як бы дарослы чалавек, ўжо разумееш усе працэсы, але на цябе што ў школе, што дома, што ва універсітэце глядзяць як на малое дзіцё. І з гэтага як бы ў цэлым і вытекае вось гэтая праблема прымушэння да галасавання, таму што як бы прыходзяць да цябе людзі з аўтарытэтам, якому па сістэме там універскай трэба падпарадкоўвацца, што як бы там дэканы заўжды правы, настаўнікі заўжды правы. Паздзі паспрабуеш там з кім-небудзь паспрачацца на лекцыі. Это ж як бы на святое трэба пазарыцца. Вось, і прыходзяць людзі і кажуць: прагаласуйце, а то у вас будуць праблемы. Ці не кажуць так наўпрост, як было там у нейкім годзе рэктар Магілёўскага універсітэту сказаў, што занесем усіх непрагаласаваўшых у спісы неудачнікаў. Вось. І, канешне, як бы людзі, якія як бы прывыклі, што як бы, ну, там схадзіць галочку паставіць, што гэта такое. Грамадска-палітычнай культуры, як бы таго, што адбываецца парушэнне, няма. Ёсць адчуванне таго, што зараз ты пойдзеш актыўна змагацца за свае правы і цябе адлічаць. Вось. Ну, як бы вельмі складана ў гэтых умовах не пайсці і не падпарадкавацца, таму што гэта трэба сапраўды там мець добрае разуменне таго, чаму гэта дрэнна, ісці і удзельнічаць у галасаванні. Вось. І яшчэ ў мяне ёсць такая крамольная думка, што зараз моладзі трэба вырашаць праблемы пакалення як бы 40+, таму што калісьці, калі былі вокны для зменаў магчымасці і больш свабоды, гэтым вакном магчымасцяў не скарысталіся, і як бы ні ў які момант як бы вось гэты скат па наклону не спыняўся. І гэта значыць, што вось мы дайшлі да нейкага моманту крызіснага, што як бы ўжо і свабоды асаблівай няма, і нібыта яшчэ вось як бы моладзь, вы актары зменаў, а нам трошку складаней, чым тым, чые маладыя гады прыйшліся на 90-й, таму што мы ўжо выраслі у такой сістэме, як бы, ну вось як адсутнасці свабоды і страха. Пакаленне, якое вырасла пры Лукашэнку. Да. Я думаў, зараз, я ўжо чакаў, думаю, зараз скажу, давай жгі, Саша, напалмам пра гэтых вот старых пнёў, якія пазаселі паўсюль, нават у грамадскіх розных арганізацыях, і не даюць моладзі праходу. Але вот на самой справе вы расказалі пра тое, што моладзь аб'ядноўваецца ў пэўныя там нейкія ініцыятывы, суполкі, самі па сабе, не маючы досведа, але маючы імпэт, і яны там нешта робяць, але дастаткова там такіх арганізацый, якія ўжо шмат гадоў працуюць, там, скажем, зелёная сетка, там ці яшчэ там зелёныя, там не зелёныя, там розныя. Чаму не ў межах іх, а даводіцца самім вот свае з нуля ініцыятывы рабіць, а не далучацца да некага і ў межах ужо існуючых?
Долучатися у якої якості? Ну, наприклад, добре, я приходжу, наприклад, да, мой шлях там починається, от я просто горю, мені треба щось робити, треба бути дотичною, хочеться бути дотичною до ніякої справи. Я приходжу в умовну організацію, де є структура, де є вже там стратегічне планування, де є докладне розуміння метод і так далі. Мене беруть в якості волонтерки. Здорово, круто. На перших моментах мне хапае гэтага, мне хапае того, што як бы ёсць задача, і я магу за яе ўзяцца і панесці нейкую там, ну, адказнасць, да? Але невялікую. Але пры гэтым у мяне, як у маладога чалавека, у якой вельмі шмат энергіі, імпэту і жадання зрабіць штосьці, няма доступу, напрыклад, да ресурсаў, няма доступу да вырашэння нейкіх, ну, да, пытанняў. Як бы мы сёння займаемся гэтым альбо гэтым. І таму, як бы, у людзей просто гэта натуральны працэс, хочацца рэалізоўваць штосьці сваё. Ты набіраешься досведа. То есть ты прыходзіш, табе кажуць, ты робіш гэта, гэта і гэта, а ты кажаш, а вот это вот. Спакуха. Не, у сэнсе такога, што ты, безумоўна, можаш прапанаваць і табе скажуць, го, давай зробім і гэта, але ўсё роўна гэта будзе ў межах нейкай арганізацыі, гэта не будзе ў межах таго, што ты вось зараз гэта придумала сёння увечары, да? Заўтра раніцай ты пашла гэта і зрабіла, і табе не трэба нікога там, ну вось, камусьці справаздачыцца там ці яшчэ штосьці. Не заўсёды магчыма ўвогуле адшукаць ініцыятыву, якая б ужо як бы доўга была там у грамадскім сектары і вот рабіць ёй разам. Напрыклад, ініцыятыва «Больш цела», да? Яна першая ініцыятыва, якая займаецца бодзіпазітывам у Беларусі. Ну, калі я не памыляюся, конечно. Мне падаецца, што так. Я, прынамсі, не бачу бодзіпазітыўных ініцыятываў у Беларусі, апроч як яны. Вось і ўсё. Просто хочацца чагосьці свайго і ўсё. Сваёй адказнасці, але і сваёй славы. Ну, мне падаецца, што як бы сітуацыя з тым, што моладзевыя арганізацыі такія атамарныя, это дакладна так же, як і ва ўсіх астатніх грамадскіх арганізацыях. У нас сапраўды не так пашыранае партнёрства, ёсць як бы кластары арганізацый, якія даўно паміж сабой супрацоўнічаюць. Але большасць арганізацый аб'яднаны не вакол ідэі, а вакол канкрэтных людзей. Гэта значыць, што як бы прыбяры з арганізацыі 2-3 актыўных чалавек, і арганізацыя перастане існаваць. І гэта праблема ў тым, што мне здаецца, што ў цэлым нам у нас бракуе нейкага сістэмнага падыходу да арганізацыі працы дзейнасці, да пабудавання структур. Таму што вось там, напрыклад, у ЗБС у яго ж таксама не ўсе часы былі добрыя. Былі моманты, калі як бы змяняліся генерацыі натуральным чынам, а былі моманты, калі сышло некалькі ключавых людзей, і арганізацыя фактычна там апусцілася на самае дно, перастала існаваць і там была ў нейкім замарожаным стане. Вось. І таксама падтрымлівалася там 1-2 актыўнымі людзьмі ў меру іх сіл. Это означае, што тагачасныя кіраўнікі там ці ну рухавікі этой арганізацыі не падрыхтавалі сабе змену. У тым ліку, да. Ну ёсць жа яшчэ як бы фактары знешняга асяроддзя, таму што вось нам падаецца, што мы жывем у такой нібыта лібералізацыі для грамадскіх арганізацый, можа быць. А на самай справе кожны год уводзяцца там нейкія новыя нормы ці новыя практыкі, якія перашкаджаюць дзейнасці арганізацыі. Просто што гэта цяпер не брутальна, там пасадкі, суды і ўсё такое. А калі арганізацыі працуюць замежным фінансаваннем, раз і перасталі ім выдаваць дазволы на карыстанне сродкамі. І ўсё. Не так шмат арганізацый, якія могуць прапрацаваць у стане ініцыятыў, тому што ініцыятывы там аматарскія нейкія лакальныя штукі. Калі у цябе вялікая арганізацыя, ты не можаш без прафесійных людзей працаваць. І вот тут таксама, дарэчы, вельмі важны момант, калі нават нейкая там свая ініцыятыва, вось моладзь стварае там ці прыходзіць там раіць, ці ёсць нейкая такая практыка, тактыка, ці як тут правільна назваць, перадачы вопыта ці дзялення вопытам, калі вот вы хочаце нешта там сваё рабіць, сваю ініцыятыву, вы можаце там падысці там некуды, дзе ёсць людзі абазнаныя і сказаць, мы будзем працаваць самі па сабе, ну просто вот падкажыце, як, што правільна, каб не набіваць шышкі там, дзе ўжо вы набілі. Вот можна, ёсць такая вот магчымасць, ці хочаш, ідзі к нам, не хочаш, сама свае шышкі набівай. Складана сказаць дакладна, як бы да, ёсць, альбо не, няма, бо
Кожна арганізацыя мае свой нейкі досвед, бэкграунд, па-першае, тых же самых асобаў і як бы тэматыку. Вось у нас, напрыклад, в ЗБС на момант адраджэння здарылася такое, што адраджэнне ў 2016 годзе, што як бы людзі, якая вот, генерацыя старая, такая ввогуле людзей, якія распачыналі ЗБС, у іх не хапіла, я не ведаю чего, натхнення, напэўна, альбо эмоцыі таму, каб прыйсці і падзяліцца досведам, распавесці, у якіх умовах яны працавалі, што яны рабілі, ну да, і даць нейкі вось, ну, пінок такі умоўны, ну не пінок, а просто такую даць падставу. Што мы бачым, дагэтуль некаторыя актывісты, актывісткі тагачаснага ЗБС не губляюць імпэту і кажуць, які ЗБС быў тыя часы добры і які ЗБС у гэтыя часы кепскі. Што мы робім все не так, СД не тая, і мы все як бы вообще не пра тое. А вот у іх часы была трава зеленейшая, і неба такое, і не такое воблачнае. Вось і ўсё. Мне падаецца, калі ідзе пытанне пра прыемнасць досведу ў межах адной ініцыятывы арганізацыі, то гэты, ну, такі інстытут існуе, бо людзі, якія насамрэч зацікаўленыя ў росце арганізацыі і ў тым, каб пасля іх нічога не згасла, вот тое, пра што казала Саша, калі гэта ініцыятыва менавіта ідэйная, а не чалавек, ну, менавіта праз чалавечны фактар, то заўсёды ёсць унутранае натхненне перадаваць гэтую ідэю, запальваць гэтыя ідэі іншых людзей. А вось прям каб быў нейкі, я не ведаю, вялікі босс, да якога ты прыходзіш і кажаш, так, я тут маладая, новая, маладая, зелёная, распавядзіце мне, як рабіць ініцыятыву. Прынамсі, я такіх яшчэ не бачыла. Мне вось падаецца, што ў цэлым, ну вось у нас, напрыклад, калі там ты вучышся ў школе і робіш памылкі, то там твае памылкі можна, напрыклад, зачытаць на ўвесь клас і з іх пасмяяцца. Як бы ў цэлым як бы сістэма адукацыйная, як бы выхаваўчая, яна не падтрымлівае людзей, якія памыляюцца. Яна як бы з іх смяецца, так? І мне здаецца, што ад гэтага лагічным чынам ідзе тое, што пайсці і папрасіць дапамогі, гэта нібыта як бы прынізіцца, прызнаць, што вось я не разумею як, і людзі хутчэй як бы расчаруюцца і не перастануць нешта рабіць, чым будуць спрабаваць шукаць гэты новы досвед. З іншага боку, калі ты разумееш, што вось там я як чалавек ці як арганізацыя валодаю нейкімі ведамі, я ж не пайду іх укладваць у вушы і казаць, слухайце, я вось паглядзела на то, як вы робіце, а я думаю, што трэба рабіць не так, таму што, ну, як бы трэба, каб людзі папрасілі нешта. Так што гэта пытанне як бы і агульнай культуры, і таго, пра што Даша казала, што вось прыйдзеш там да якой-небудзь пакалення сваёй арганізацыі ці іншай арганізацыі, і табе там як бы замест здрасце скажуць, вы знаете, у вас як бы там у нашыя часы рускамоўным у ЗБС морды білі. Вось. Як бы, ну вось і паразмаўлялі в цэлым. Як бы. Так што я думаю, што усім у Беларусі, у грамадзянскай супольнасці трэба быць чуть-чуть цярпімі адзін да аднаго і быць, як бы мець нейкае, не памятаю беларускага слова, снісхаждзенне да моладзі, таму што людзі толькі вучацца, як бы гэта людзі, якія пасля будуць або ў грамадзянскай супольнасці, або як бы у больш шырокай як бы супольнасці проста тых, хто падтрымлівае медыа, скідае са сваіх айцішных заробкаў 10 рублёў на краўдфандингу. Вось. І як бы для таго, каб людзі ў гэтым засталіся, трэба, каб агульнае асяроддзе было прыязным, сяброўскім, такім экалагічным. Вось. Тады можа быць як бы новае пакаленне, у якое ўжо новае не будзе так перажываць, прыходзіць за парадамі, паказваць, што яны зрабілі і запытвацца на нейкую падтрымку. Ну да, тым больш, што калі вот пачнуць адразу там абрубаць, і так ты неправільна робіш, і так, то можа імпэт увесь і пагасіць. Я прыгадываю просто, калі Глеб Лабадзенко толькі са сваёй ідэі усталявання помніка Касцюшку выйшаў, так сказать, у народ адразу пачаліся ад экспертаў і знаўцаў там, да не так ты робіш, да нічога ў цябе не атрымаецца, і гэта не так, і гэта не гэтак, і ўвогуле кінь дурное, куды ты лезеш, вусы яшчэ ў цябе не растуць так належным чынам. Не паслухаў, сваё зрабіў па выніку і добра зрабіў. Ўсё ж такі пра супраціў, а наколькі ўсё ж такі праблемы ёсць
з боку улады, з боку, ну, дадзеным выпадку, калі мы гаворым пра студэнцкія ініцыятывы, з боку, можа быць, выкладчыкаў, рэктарата, дэканата і гэтак далей. Ці мы ў палітыку не лезем, гэта ўжо добра, і поэтому вот, а далей там хлопцы, дзяўчаты, рабіце, што вы там што вы там актыўнічаеце сабе, мы дапаможам. Ці і гэтага не трэба рабіць. Не надо, вот вучыцеся, сядзіце і ўсё. Як часцей? Ну, бывае такое, што людзей, пра якіх, допустим, якія далі каментар у незалежныя медыа, ці якія займаюцца лакальным актывізмам, ці там, я не ведаю, пішуць звароты ў Міністэрства адукацыі, што іх выклікаюць у дэканаты і як бы спрабуюць з імі акуратна паразмаўляць, што як бы што гэта вы тут такое робіце. Вось. Можа быць, што лакальны актывізм сутыкаецца з такім бюракратычным супрацівам, што людзі хочуць збірацца кожны тыдзень у адной аўдыторыі, а ім кажуць, ну, вось вы не можаце так рабіць, таму што трэба, каб за вами быў замацаваны выкладчык. Ці, напрыклад, калі я яшчэ вучылася ва ўніверсітэце, нам сказалі, што мы не можам карыстацца вольнымі аўдыторыямі ў свае форткі, таму што ў гэтых аўдыторыях як бы ёсць святло, ацяпленне, і мы нібыта выкарыстоўваем на сябе іх рэсурс. Вось. Так што, ну, бывае па-рознаму. Я б сказала, што зараз такі актывізм, ён збольшага бяскроўны, вось, і ва ўніверсітэце яго часта проста не заўважаюць. Вось. Але калі чалавек становіцца ўжо больш публічным, то, канешне, шанец таго, што яго ці яе паспрабуюць там неяк выхаваць дадаткова, ён узрастае. Ну, гэта што казаць, напэўна, пра такі, ну, лакальны, так, лакальныя ініцыятывы ў межах універсітэту, там, факультэту і гэтак далее. Але ўсё залежыць цалкам ад універсітэта, ад лаяльнасці да такога актывізму, але што датычна, напрыклад, ініцыятыву, калі ты выходзіш трошкі за межы факультэту, універсітэту, выходзіш там, ну, там, на прасторы там, свайго гораду, да, там, ладзіш нейкія кінапрагляды ці яшчэ штосьці, альбо калі ў цябе ўжо, ну, такая даволі вялікая супольнасць людзей, і вы такія, так, блин, мы хочам зарэгістравацца, мы хочам здымаць свой офіс, мы хочам, каб там нам плацілі денежку за ўнёсак, каб мы нармалёва данаты маглі там збіраць. Дзяржава такая, сорі, не сегодня. Вось. Таму мне падаецца вось больш такія перашкоды і на такім вот больш сістэмным узроўні, і на маю думку, можа быць, я просто занадта вось уже намыленае вока праз ЗБС, што як бы больш пакуль што хвалююцца такі вось менавіта сістэмныя змены, зрухі ў заканадаўстве, увогуле ў сістэме. І, ну, бо праз гэта ідзе і ўспрыняцце тымі ж самымі маладымі людзьмі, калі яны бачаць, што чекайте, БРСМ зарегистрированы вось так, а там штосьці вот тут, чего-то я прихожу на кинопрогляд, а вы хто там, да? А вы от БРСМа, а калі не от БРСМа, то як вы дзейнічаеце, там ці яшчэ нейкія такія рэчы. То, ну, гэта звычайна таксама, ну, калі ты штосьці такое робіш, то, ну, максимум, хто там ізноўку да цябе в універсітэт, чамусьці в універсітэт да цябе прыходзіць і кажа, так, а што ты, чаму ты там робіш нейкія сустрэчы? Типа, тебе заангажавала нейкая арганізацыя ці яшчэ штосьці? Але цалкам, ну, гэта таксама. Калі чалавек даволі моцна стаіць на сваёй пазіцыі, кажа, камон, я не раблю нічога кепскага, у мяне няма нічога там супрацьзаконнага, экстрэмісцкага ці яшчэ якога-небудзь. Я просто раблю тое, што мне падабаецца, па-за межамі вашых БРСМов. Вот прогучала такая фраза от Саши, что мы тут нарадзіліся і пражылі ўсё жыццё пры Лукашенко, і нават глытка свабоды, нават такое там старэйшае пакаленне хаця б адзін паспела зрабіць, то не атрымалася. І атрымліваецца, вот мне просто цікава, вот гэты ваш актывізм, які не асабліва-то вітаецца з боку дзяржавы і ўвогуле чыноўнікаў, адкуль ён узяўся, дзякуючы чаму? Ці насуперак? Ну, я думаю, што ў цэлым як бы ўсе людзі, яны хочуць жыць у там справядлівай краіне, ведаць, як бы што з імі будзе пасля. Вось. І вось гэтая прага да справядлівасці — это натуральная частка чалавечай істоты. Вось адтуль як бы з'яўляецца актывізм, што ты бачыш канкрэтную несправядлівасць, пачынаеш разбірацца, разумееш, што гэта як бы не баг на канкрэтным месцы, што гэта як бы метастаз ад агульнай сістэмы. Вось. Ну і далей вырашаеш, будзеш ты працаваць як бы агулам з сістэмай, будзеш спрабавацца на месцы, штосьці зрабіць, ці як бы апускаеш рукі. Вось. Ну і шмат хто прыходзіць, расчароўваецца, кажа, што нічога нельга змяніць, і апускаюць рукі. Так што, ну, по-всякаму бывае.
Таких сапраўды шмат, от якія апускаюць рукі з-за таго, што не шмат не паспева не верыш, што зможаш зрабіць, што вот паспрабаваў зрабіць, не атрымалася адразу і ўжо значыцца вот. Ну да, безумоўна, хочется вот прыйшоў, ты бачыш праблему, хочется яе хоба і вырашыць, вот штосьці зрабіць, так все і адразу, але так не бывае, і мне падаецца, што безумоўна, больш бы людзей заставалася ў актывізме, калі б трошкі больш гнутка сістэма была, і можна было б насамрэч бачыць вынікі сваёй працы. Бо у нас сістэма такая даволі закрытая, і ты не ведаеш, вот ты гэта зрабіў, і адбыліся нейкія змены, да, умоўна, у нейкім перыядзе часу, і вось яны адбыліся, таму што ты гэта зрабіў, таму што ты неяк уздзейнічаў, альбо таму што какие-то дядзі і цёці вырашылі. Сыходзяць, безумоўна, так, але без гэтага ніяк. Сыходзяць, хтосьці сыходзіць, але прыходзіць новая генерацыя, магчыма, якая больш адказная і гатова, з большым імпэтам, з большым запалам, гатовая рабіць штосьці больш. Дзякуй вялікі усім, хто кажа пра тое, што наша моладзь не тая, што была раней, што ні на што не здатная. Паглядзіце на гэтых вось дзяўчат, гэтых прадстаўніц грамадзянскай супольнасці, гэтых актывістак, і вы пераканаецеся, што ўсё не так дрэнна, а можна нават сказаць, лепей можа быць у чымсьці і чым было раней. Дзякуй вялікі. Дар'я Рублеўская, Саша Кузьміч, Зміцер Лукашук працавалі для вас у студыі.